Вітаю вас, шановне господарство! Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Весь Владислав. Сёння 11 лістапада і вось якія навіны нам вядомы на дадзены момант. Самая радасная для мяне навіна тая, што акрамя карпусоў для тагераў са зброевага пластыка у нашай краіне наладжваецца вытворчасць электронных плат па схеме і пад праграмнае забеспячэнне ад пінгвіна-патрыёта. Кіраўнік лазертаг клубу Top Gun у горадзе Дзяржынску мае ў сваёй уласнасці аўтаматычную станцыю па мантажы радыёдэталей на плату. Схема платы і праграмнае забеспячэнне для яе ёсць у агульным доступе, так што пачаць яе збіраць можа кожны жадаючы. На дадзены момант клуб можа прапанаваць набыць галаўную павязку на плаце матрошка за $26 і плату армада ў тагер за $33. Канешне, зараз распрацаваны функцыянал на плату парэзаны. Распрацоўка праграмнага забеспячэння яшчэ вядзецца, але базавыя функцыі, якія выкарыстоўваюцца ў 90% выпадкаў, ужо ёсць, а кошт платы ў 2,5 разы менш, чым у знакамітых вытворцаў. Гэткая навіна можа асабліва будзе цікава адэптам LaserWar, так як платы ад пінгвіна могуць злучацца па радыёканалу з платамі гэтага вытворцы. На мінулым тыдні адбыўся стрым, у якім разам са мной прымаў удзел Геннадзь Алешукін. Мы абмяркоўвалі навінкі ад вытворцаў лазертаг абсталявання Farpost і LaserWar, пра якія яны паведалі ў сваіх відэаглядах. Каму цікава паслухаць нашу кропку гледжання, паслухайце запіс стрыму. Геннадзь Алешукін вырашыў пачаць весці стрымы па панядзелках, у якіх выказвае сваю думку пра падзеі ў лазертаг свеце ды абмяркоўвае цікавыя тэмы і пытанні. Так як Гена ад прыроды прыгожа совы мовіць і абгрунтавана выказвае сваю думку, прапаную ўсім зацікаўленым падзеямі ў лазертаге паўдзельнічаць у гэтых стрымах. Вытворца лазертаг абсталявання LaserWar стварыў дадатак канфігуратара для Android. Цяпер можна мяняць налады тагера праз тэлефон, што вельмі зручна. Сцэнарная гульня «Чужая зямля» адбудзецца 1-2 траўня на палігоне каля горада Калуга. Пачынаем планаваць свае вакацыі. Лазертаг фестываль «Майскія манёўры» адбудзецца 1-3 траўня на палігоне каля пасёлка Гусьта, недалёка ад Смаленска. Зноў накладваюцца адно на другое два мерапрыемствы, і тут трэба выбіраць. Як склалася ў апошнія разы, каму-то патрэбна сур'ёзная сцэнарная гульня, ты едуць у Калугу, а каму насычаныя рознымі падзеямі мерапрыемства едуць у Смаленск. Больш падрабязная інфармацыя ў апісанні пад відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч!